хляба бронят, а повідав час і дівоз. Ми біжим бігом до тати в дом, розкажи нам знову щось. Ад нової історії бачу засяє здів. Для малих бобров і для всіх сябров будь бобер, а побіді. Усе на месцы. Мне было цікаво, что с вами. О, тата бобер, ты так хутко прийшов. Нічого, поворачиваемся на три. Раз, два, три. Ну як, мы добро подрихтовалися на Гэллоуін. Ваша троица такая страшная, что я увесь дрыжу. А біцці у гэтым строі мне нагадала про нешта. Про гісторію. Так, гісторію маленькой дзяўчынкі, чия маці была самой сапраўднай ведьмай. Я назваў гэтую гісторыю «Мая маці ведьма». Мне так пашчасціла, што мая маці сапраўдная ведьма і вельмі магутная. Мірэля, што ты хочаш на абед? Суп з падсучанага хваста або бульон з зялёных смаўжоў, а можа пюрэ з павучыных ног з кропелькай змяінага жэле наверсе, га? А? Гэта ўсё добра, мама, але спярша хачу паслухаць, як ты чытаеш магічныя формулы. Пачнём! Як ты ператворваеш некага ў цмока? Парадам, знадам і флігвам. Не-не, ты зноў не зразумела. Зразумела, я спадзяюся, што ты прабачыш мяне, калі я пакатаю цябе на маёй метле. Яшчэ адзін крыжок, мама, хутчэй! Што скажаш на конт смачнага ды гарачага рагаліка? А, не кепская замена павучыным нагам. Рэч! Мама, лепш бы я сама перайшла праз дарогу, але дзякую. Ой, добра. Добрай раніцы, Дэна, як майсці? Добрый день, спадарня Йо-Йо. Спадзяюся, вы паразмаўляеце з класам пра чараўніц? Дзеці будуць в захапленні. Вы ж ведаеце, што чараўніцы не існуюць. Не хачу марнаваць час на такую смешную тэму. Шадабак Арбарам! Мама, я не думаю, што яна гэта заслужыла. Скажы мне, спадарня Йо-Йо, ты ўсё яшчэ лічыш, што гэта смешная тэма? Канец школы Пералля, нам трэба падрыхтаваць свята. Мае сябры і вядзьмаркі прыйдуць увечары, у нас шмат працы. Гляньма, што тут у нас? Міксер, таўкач, нож, тарка. А што ты збіраешся рабіць? Спачатку слімаковы халадзец, потым смаўжовае суфле, а затым чароўны рулет з васьміногаў пад гарачым соусам. Што яна прыйдзе. Ось і яна. Боже, калены сціснуць, вішчаць і квохчуць. Ніхто нават і не заўважыў мяне. Думаю, бедная Йо-Йо адчувае тое ж самае. Я подняла на мётлу усіх ведьмаў. Мы спынілі рух ва всім горадзе, абшукалі ўсе будынкі з галавы да ног, ператрэслі кожнае сутарэнне. Я нават асушыла раку, бо думала, што ты пайшла наведаць дзядзьку Нептуна. Як вы збіраецеся ліквідаваць вэрхаў, які вы нарабілі? Сядай на маю мятлу, і я пакажу табе. Пе...
Мірелля, глянь на гэтую милую жабу, якая хаваецца ля брамы. О, ты забыла, мама? Гэта моя настаўніца. А ёй, я забыла пра яе. Не турбуйся, любая, я мигом усё выправлю, а яна нічога не успомніць. Увага! Сёння я збіраюся расказаць вам усё на конт ведзьмаў. У мяне ёсць некалькі выдатных гісторыяў. Файна было б, калі б тата Бабёр быў ведзьмаком. Так, але што было б, калі б ён пераблытаў усе магічныя формулы, як маці Піреллі? А што б мы зрабілі, калі б ён ператварыў нас у вялікіх тоўстых чарвякоў? Ці ў старых смажоў? Ці ў смецевыя бакі? Спадзяюся, у вас ёсць чароўная формула, каб самім пераўтварыцца ў баброў. На маю думку, я вельмі страшны прывід. А так, усе так і трасуцца. О, вы думаеце, гэта смешна? Помните, летась вы так спалохались и моего строю, что одразу ледь не звалились, а? Только не я. Я просто робила выгляд, что мне страшно. Правда, тата? Так, ты только прикидывалась, ведома. Тата, а ты смог бы нам рассказать еще одну историю? Каратенечкую. Только не страшную. Я просто дражню тебе, Битти. Мы ведаем, что ты так само отважна, как мы. Тата, расскажи еще одну историю. Уже вельми поздно, и вам треба отпочить перед Гэллоуином. Ну, совсем коротенькую. А после этого мы сделаем все, что ты скажешь, обяцаем. Что ж вам расповести? О, ведаю, какое свято мы отзначаем после Гэллоуина. Каляды! Слушно. До речи, я так и думал, что вы не помылитесь. Это ж час подарунков. Это история про бедное старое палито, якое сгубили у снезе. История называется так: «Палито Санта-Клауса». А это что такое? Одна из моих овечек сгубилась? Так-так, палито. Я не бачу никаких следов. Цікава, кто мог сгубить его так далеко от города. Отгадайте, что я нашел у снезе. Это палито Санта-Клауса, тата! Махчыма, атрымаеш рацию. Нічога сабе, якое вялікае! Усе зношанае! Колькі тут дзірак! Але без яго Санта-Клаус не прыйдзе да дзяцей! Яму будзе холадна! Дык мо зробім Санта-Клаусу новае паліто? Новае паліто, так! Але як мы яго аддаму? Прыдумаем, не турбуйся! А цяпер спаць, малады чалавек! Заўтра ў нас шмат працы! Постараюся знайсці нейкую тканіну ў горадзе. Пакуль вернуся, як толькі змагу. Вазьмі найлепшы кавалак! Каб паліта хапіла надоўга. Што так доўга? Ну чаму ён не прыходзіць? Ідзе! Пакажы нам, што ты здабыў, тата! Гэтая тканіна не толькі моцная і цёплая, але і прыгожая, чырвоная, з вышытымі золатымі сняжынкамі, а па краях зорны бляск. Ты набыў чырвоныя ніткі, атласныя стужкі да перламутравыя гусікі і файныя нажніцы. У нас ёсць усё, каб зрабіць Санта-Клаусу новае паліто. Спачатку пазначу крэйдай швы, а потым парэжу. Падкладка будзе з аўчыны, каб Санта-Клаусу не было холадна. Глядзі! Па святлом лямпы сняжынкі пачалі кружыцца да блішчаць на столі. Поўнач. Гэты матэрыял ды нажніцы каштавалі, відаць, дорага. Ды не, кладаўшчык даў мне іх, калі я сказаў яму, што мы робім паліто для Санта-Клауса. Ён такі зычлівы. Апошні сцяжок. І апошні гузік. Блішчыць, як каралеўскае паліто. А як Санта-Клаус даведаецца, што мы зрабілі яму новае паліто? Не турбуйся, я пакладу паліто ў тата ў заплечнік, і мы самі занесем яго. О, вы ведаеце, дзе ён жыве? Том, залазь мне на плечы і пойдзем уверх. Я ўпэўнены, мы яго там знойдзем. Я перакананы, што Санта-Клаус з'явіцца там. Шмат разоў на працягу многіх гадоў я бачыў там сляды саней на каляды. Але я нічога не бачу. Цішэй, інакш мы яго не пачуем. О, вось і ён.
Стоп! Мы чакали тебе, Санта-Клаус! У нас для тебе подарунок. Якое выдатное паліто. Великий дякуй, это найлепший подарунок, який вы могли зробить. Я сгубил старое паліто, не ведаю, где. Яно было вельми зношенное. Дякуй. Пакуль, Санта! Пакуль. Но... Пакуль, Санта! Веселых колядов! О, книга! Я так доведался, что это то, чего я хотел. Саймон, зерни! Ветые ножницы! Золотые! Гляньте на гэты мяшишек цукерок! Это для меня! Подарунок для Санта-Клауса! Вот диво! Ён зможе ім карыстацца доўгія гады. Успомніў, мы ж яшчэ не склалі спісу калядных падарункаў. Возьму лукі ды паперы і складзем. Падарункі для тых бабранят, якія прыбіраюць за сабой. Спачатку схавайце вашы касцюмы. А потым складзем спіс, добра? Не. Позна ўжо, вы абяцалі слухацца, так што не змушайце мяне казаць вам два разы. Носит шмат таких история про запас. Под своим вялизным парасоном снова сбере он нас. Ти на горы, ти под горой, мы навкол его сядим. Для малых бобров и для всех сябров будь бобер, а победим.